Пам-пам-пам-пом. Вітаю, спадарства, з вами падкаст «Вальнадумства». Вітаю, Францішак. Усіх вітаю. Нас уже месяц не было навінных выпускаў, таму сёння мы гэты прабел воспалняць будзем. І першая навіна — гэта у Калінкавічах выбухнуў шахед. Была цікавая рэакцыя у першую чаргу улады на гэта ўсё. Там у нейкай жанчыны відэакамера зняла гэты выбух шахеда, і да яе адразу прыляцеў СОБР, і ее ў такім вельмі жорсткім рэжыме затрымалі. І вось цікава, ну, я разумею, што Беларусі зараз законы не вельмі та і працуюць, і незразумела, чаму ўвогуле яе можна затрымаць. Пісалі, што нібы што гэта відос выклалі на нейкіх там экстрэмісцкіх каналах, і таму ее затрымалі, але на гэтыя каналы, ну, відосы як заўгодна могуць патрапляць, таму вось з краіны жыве. Ну, на экстрэмісцкіх каналах можна і відосы з дзяржаўнага тэлебачання пабачыць, напрыклад. Ну так. І вось цікавая сітуацыя, што вось, ну, у межах дзяржавы выбухнуў варожы дрон, ну, расійскі, ясная справа. І замест того, каб даваць нейкія там каментары, што гэта было, там пытаць у Расеі, што гэта было, яны просто затрымліваюць тых, хто паказвае праўду. І як для мяне, то гэта небяспека, таму што калі рэальна пачнецца нейкая сітуацыя, як памятаеш, гэтым летам адключалі святло там у некалькіх гарадах, там 3 дні святла не было. І мы нават адзін дзень пра гэта не ведалі, таму што, ну, просто ніхто не паведамляў, дзяржава не паведамляла, там да ЗМІ нашых это таксама неяк позна дайшло. І вось мне здаецца, вот из-за таго, што у нас людзі ўжо баяцца просто пісаць незалежным СМІ, у незалежныя нейкія каналы, таму інфармацыя будзе даходзіць да людзей усё павольней, павольней, павольней. І калі ў нас рэальна станецца нейкая супер небяспечная сітуацыя, вот гэта можа нам перашкодзіць яе хутка вырашыць. Ну так. А вось, дарэчы, пытанне да цябе, вось як ты у вайсковай тэме нашмат больш прашарены. Чаму тыя шахеды ўвогуле ў Беларусь залетаюць? Ну, складана сказаць. Тыпу, ёсць толькі тэорыі, што, ну, першая тэорыя, што украінцы навучылі рэбам адкланяць гэтыя шахеды, але я не ўпэўнены, што гэта праўда. Можа, просто памылкі ў софце, напрыклад. Таму што шахеды Ну, але іх неяк ляцяць самі шмат па сабе. пайшло. Ну, але, ну, наколькі я разумею, шахеды не недавно пачалі ўжываць, так? Ну, іх просто пачалі кожны дзень ужываць зараз. І, магчыма, просто усе гэты такія дэфолтныя іх шляхі, як яны ляцяць, украінцы ўжо перакрываюць, яны, можа быць, намагаюцца просто ляцець такімі акольнымі шляхамі. І, магчыма, ну, або з-за памылак, або, можа, там реально нейкі украінскі рэб гэта робіць. Ну, а іншы варыянт, што гэта просто нейкая правакацыя Расеі, што яны там трохі штосьці намагаюцца там пращупаць. Но тут не зразумела. Ну, занадта часта нават, таму што в іншыя ж краіны не залятае. Хаця недавно насправді у Румуніі выбухнуў дрон таксама. Не, там ну, можа. іншыя краіны, як бы, это каб у іншыя краіны заляцець, это трэба праляцець праз усю Украіну, фактычна. Ну, яны так і летаюць, дарэчы. Яны ж развароты робяць, там пролетаюць, ну, намагаюцца падмануць там супрацьпаветраную абарону. Ну, у мяне няма адказу. Я думаю, ніхто не можа зараз сказаць, чаму гэта адбываецца там на 100%. Вось так. Ну, гэта ўвогуле эта тэма з вайной. У меня в Твиттере былі месяц таму баі, там, калі гэта курская аперацыя пачалась, там расійскія лібералы адразу пачалі выпускаць відосікі, што это фікова, там курская аперацыя не патрэбна, там Украіна прайграе, усход втраціць. Ну, прайшоў месяц, нічога так кардынальна не змянілась. Та расейцы патрохі ідуць, там трохі наступаюць, но ніякіх прарываў няма, тобто нічога такога не здарылася. Ну і таму я знову ж кажу, што у пытанні вайны ніколі не трэба глядзець на экспертаў, якія прадугадваюць што-небудзь. Яны тыкаюць просто пальцам у неба. У нас няма там дастатковай інфармацыі, каб просто прадказаць, што там праз тыдзень будзе. А яны намагаюцца там эти стрелочки на мапах рисуюць, што вось праз месяц расейцы возьмуць тое, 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 там прорвуць там-то, там-то, там-то. Ці украінцы, ну, там, навпакі, калі Украіна наступае, такі всё, зараз там праз месяц яны Крым возьмуць. Ну, такого не адбываецца, таму што Прадугадаць гэта ўсё амаль нереальна. Это все инфо-цыганство такое. Ну так, ну але настолькі вось это ўсё незразумела, і за тымі шахедамі там у Беларусі ты хутчэй за ўсё і не ведаюць, як рэагаваць, што за тым рабіць. Ну, наши лукашысты рэагуюць просто як умеюць: штосьці адбываецца, трэба затрымліваць людзей. Даволі все просто. Ну так. Так, з цікавага яшчэ, так, калі сёння на вайсковай тэме недоўга сядзець, Расія, яна змяніла сваю ядерную дактрыну, тобто зараз яна можа ўжываць сваю ядерную зброю, калі на нападзе не ядерная дзяржава з падтрымкай ядернай дзяржавы. Тобто, напрыклад, зараз нават па іх законах яны могуць атакаваць Украіну ядернай зброі, атрымліваецца, тому что яна, ну, бомбіць тэрыторыю Расіі. Вось ці, ну, яны там сколькі, тыдзень таму гэта прынялі. Украіна все адно атакуе іх там нафтабазы, склады са зброяй, і ніякага адказу няма ядернага. І ну, тут пытанне такое, что калі ты пагражаеш чымсьці і кожны раз не выконваеш гэту пагрозу, то ўсе патрохі перастаюць просто табе верыць. І я думаю, что гэта добра, что украінцы не спыняюцца, тому что, ну, якая розніца, калі все краіны будуць весцісь на ядерны шантаж, то тыя, хто шантажуюць, рано ці позна просто свет захопяць. Так. Ну так, ну яны імкнуцца это зрабіць фактычна. Так, і мы яшчэ, мне здаецца, калі у нас был апошні выпуск, дарэчы, вельмі цікавы, хто не глядзеў, паглядзіце, з камендантам, мы там размаўлялі пра тэорыю вайны, знову ж мы там даволі пра міграцыю даволі шмат размаўлялі, вельмі цікавы выпуск выйшаў, паглядзіце абавязкова. І у той же час праходзіла аперацыя Ізраіля по знішчэнню просто камандавага складу Хізбалы, і яны знішчылі весь. Таксама была аперацыя з пейджерамі, здаецца, мы пра не размаўлялі, калі там супер цікава Масад неяк замінаваў пейджеры, якімі карыстуецца Хамас, і просто ў адзін час іх падарвалі і вынішчылі даволі шмат тэрарыстаў. Цікавая аперацыя. Ну вось гэта аперацыя такого кшталту, это тая аперацыя, да якой ні ў кога не можа быць пытанняў у плане методыкі вядзення войны. Яны знайшлись пытанне там, ну, там некаторыя пейджеры, здаецца, патрапілі да рятаўнікоў, некаторы, ну, да пажарных, некаторыя там нібыта дзеці там гулялі з пейджером, там штось такое. Ну, правда, я пацверджання такого не знайшоў, там былі просто кадры з лекарні, дзе даволі шмат людзей таких не вайсковых было. Ну, але все адно я тут згодзен, что гэта просто, ну, мінімальныя жертвы, якія магчымыя. Ну, але это настолькі складаная аперацыя, што цяжка чакаць, што хто-небудзь будзе весці вайну такім чынам на пастаянцы. Так, то бо это вельмі складана для рэалізацыі. І вось тут нам хтосьці там пісаў, што это, што пад выпускам з камендантам, што як мы можам увогуле абмяркоўваць вайну двух дзяржаў, калі мы лібертарыянцам павінны быць там як бы супраць дзяржаў. Ну і мы сапраўды супраць дзяржаў, так, але гэта не азначае, на мой погляд, што трэба просто закрыцца ў сваім падвале, зачытваючыся Ротбартам, і казаць, як было б добра пры анкапе, што такіх войн бы не адбывалася. Это праўда, але мы просто маргіналізуемся, адмяжоўваючыся ад праблем, якія зараз маюць, і робячы выгляд, што яны нас нібыта не датычаць і мы не можам там займаць ніякую пазіцыю. Мы можам і мы мусім. Так, адзінае, что там я разумею, калі якія-небудзь там светавы імкнуцца лавіраваць, там, што на расійскі электарат працуе, так, яму трэба, каб рускія яго за чалавека лічылі, а не за агента Госдепа, так. Яны яшчэ кажуць, што просто пасля вайны там улада зменіцца, ім трэба, каб за іх галасавалі людзі, і у тым ліку зэтнікі, на якіх яны зараз працуюць. Я не ведаю, наколькі гэта эфектыўна. Я думаю, што зэтнікі і так не прымуць таких даволі фемінных людзей, вось як Михаил Светаў. Тобто там, каб цябе прынялі зэтнікі, ты мусіш быць як Женя Прыгожин, да. Тобто таким альфа-самцом, які там всех шлёт нафиг і, калі што, можа пайсці на Крэмль. Я здаецца, іншыя тыпажы просто людзей зэтнікі не прымуць. І тут, дарэчы, што цікава, зэтнікі тыя ж самыя, яны называюць вось гэты ліберальны, там, лібертарыянскі, все гэтыя движы называюць соевымі. Таму что вы там, вас там Навальнага забралі, вас там выйшла 100 тысяч, вы нічога не зрабілі. І ты такой думаешь: ну да, штосьці ў гэтым ёсць. Вось калі затрымаюць некага зэтніка знакамітага, то, мабыць, зэтнікі выйдуць і там разнесуць уладу. Але знішчылі Прыгожына, нічога, ну, все просто закрылі очы. А Гіркіна пасадзілі ў турму, все таксама просто промолчали. Зараз гэтага з-блогера знакамітага 13 таксама забралі, і все просто такія, там два чалавекі штосьці у тэлеграме напісалі, вось і весь іх супраціў. Ну, таму соевыя там і ўсе атрымліваюцца, калі так казаць, можа, акрамя кадыраўцаў, якія там нагібаюць каго хочуць і як хочуць. Ну так, ну ведаеш, у зэтнікаў вельмі хутка зменяцца погляды, калі будзе патрэбна, мне здаецца. Тут просто як чалавек выглядае, ну, конечно, гэта істотна, але это сярод светаўцаў, я думаю, таксама можна знайсці людзей, якія выглядаюць по-іншаму, так, альбо светаў там можа падкачацца і на лыса пагаліцца. Гэта для нас, ну, не важна, а вось для зэтнікам, вось ім трэба ж, каб гэта быў такі, ну, здаровы мужик, а не чалавек з длинным валоссем. Ну, у іх не, мне здаецца, у іх трохі іншы светапогляд у гэтым всем плане. Таму тут, конечно, я не разумею, як лібертарыянцы во главе там са Светавым могуць нават намагацца працаваць з этой аўдыторыяй. Мне здаецца, што яны больш сваю втрачаюць, таму што, ну, я бачу, як ну, у Светава даволі шмат было паслядоўнікаў да вайны, але мне здаецца, вся гэта падтрымка змяншаецца. Я нават просто для цікавасці вось зашоў на іх на СВТВ, і штосьці з артыкулаў там уже не так шмат пішуць, як раней. Ну і мне здаецца, гэта вся тэма трохі памірае. Ну, але магу памыляцца, можа, там все клёва, але мне здаецца, Ну, не. Так, ну, у яго узята вось пазіцыя, што ён там это, што ён расійскі палітык, так, расійскі палітык не можа гнабіць Расію і ўсё такое, ну. Але насправдзе можа. Ну, тобто для мяне, у меня есть знаёмыя, которые кажуць: ну да, ну, Россия, конечно, гэта фігова, но іх апозіцыя не можа просто, ну, по логіке працаваць супраць России. А вот я учора в твиттере нашел, есть такой блогер Майкл Наки, расеец, хотя, ну, я думаю, что, можа, американец какой-то. Окей, ну, я просто паглядзеў, что ён там рабіў, і у іх ёсць такі праект у расейцаў, «Идите лесом» называется, які дапамагае дэзерціраваць з расійскага войску. І вось гэты блогер, ён распавядае пра жахі вайны, распавядае, як херова в войску расійскім, а там максімальна херова, і даволі шмат людзей ад яго просто ідуць на гэты праект і кажуць: «Мы там хочам дэзерціраваць, мы хочам не патрапіць там у расійскае войска». І вось гэта рэальная праца, якую бы расійская апазіцыя могла рабіць. Это вот, ну, больш я просто не бачу, чым яны яшчэ могуць займацца. Там вось я толькі што бачыў навіну, что там у Вільнюсе сабралася там якая, ну, там расійскія апозіцыянеры сабрались, штосьці там абмяркоўваюць, і я бачу, что, ну, іх ідэя, что не працуюць санкцыі там, что іх трэба адмяняць, там яшчэ штосьці такое, ну, спрэчнае. І адзін з іх кажа, что трэба, каб украінцы маленькімі групамі зайшлі ў Беларусь, беларускае войска адразу складзе зброю, і гэта будзе удар пад іх Пуціну. І вось гэта я не разумею, ты людзі просто ў іншым свеце жывуць. Калі б Беларусь напала на Украіну там першая, Украіна адпавяла там, то да, можа быть, беларускае войска і здалася. Але калі гэта будзе такая прямая агрэсія на Беларусь, то войска, ну, просто не можа здацца. Ну, так, на жаль, так. Ну, тобто это яны просто адбітыя нейкія, мне здаецца. Яны, ну, калі б Украіна нападзе на Беларусь, гэта калі б, ну, я не думаю, что такое будзе, гэта амаль нереальна, то гэта было толькі плюс Пуціну, тому что Беларусь была бы ўцянута, можа, сваімі невялікімі сіламі, але все ж таки ў вайну. Ну і гэта па сутнасці пацвердзіла б усе гэтыя наратывы Лукашэнкі. Так, что яны хочуць напасть. Так, ну, потому что, ведаеш, Беларусь — это такая вось вельмі дзіўная краіна. Так, ну, у нас абсалютна зараз няма ніякага закона. Так, у нас няма нават ілюзіі таго, што у нас ёсць нейкія справядлівыя суды, што у нас ёсць нейкая заканадаўчая сістэма справядлівая, што тыя, каго там арыштоўваюць, што іх арыштоўваюць згодна з нейкімі там прававымі прынцыпамі, чым-небудзь такім, што суды створаныя для того, каб абараняць людзей, што ты можаш абараніцца ў суде. У беларусаў няма на ілюзіі того, что это адбываецца. Так, просто у тых, хто это як бы падтрымлівае, яны, ну, ўсё роўна, мне падаецца, усведамляюць, што ўся эта сістэма працуе на карысць аднаго чалавека. Так, просто яны лічаць, што гэты чалавек мудрэйшы і разумнейшы і варта, каб я на ягоную карысць это працавала без усіх гэтых ваших там правоў і так далей. Але вось з аднаго боку гэта так, з іншага боку, як бы ёсць вялікае жаданне ні ў што не ўлазіць. Так? Вось это вось як беларуская нацыянальная ідэя: сядзі цішэй вады, ніжэй травы, і, магчыма, нічога з тобой не здарыцца. Моя хата с краю там. Так. І як у такой сітуацыі людзі б сябе паводзілі, калі б там Беларусь была сапраўды ўцягнутая, это вельмі цяжка да прадказання. Ну, я думаю, што быў бы нейкі супраціў, таму што мне здаецца, што зараз гэта такі кантракт з Лукашэнкам, што людзі не супраціўляюцца, сілавікі там спакойна сабе жывуць, дажываюць да пенсіі, а Лукашенко правіць просто. Таму што у нас больш плюсаў у Беларусі насправдзе няма. То есть эканоміка у нас, ну, ніякая, напрыклад. Там адукацыя таксама даволі слаба. То есть, ну, у нас все даволі слабае, акрамя таго, што, ну, та ідэя, якую Лукашенко прадае, што вось вакол вайна, все ваююць, паміраюць, а мы живём, хоць, ну да, дыктатура, але вот стабільна, все спакойна, ну, живём. А вось калі і гэтага не будзе, просто не будзе тады і сэнс трымаць Лукашэнку. А калі будзе вайна, то это не просто будзе, як там расейцы на пачатку ваявалі, што яны прафесійным войскам там ваявалі, якое, ну, без мабілізацыі, без всяго гэтага. А ў Беларусі, ну, просто гэта немагчыма. У нас няма столькі грошаў, у нас будзе адразу мабілізацыя. А мабілізацыя ў вайне, якая не лічыцца грамадствам справядлівай, яна даволі складаная. То яна можа і зламаць гэтай пазіцыі Лукашэнкі. Ну, але ён не ўлізае ў гэты весь движ і, ну, гэта, конечно, добра. Шахеда збівае. Ну да, ну вот апошні раз, здаецца, не ведаю, там збілі, не збілі, он выбухнуў. Ну, збіваюць ужо нармальна. Ну, просто дзіўна, што все-таки улада ніякіх каментароў не дае, яны просто нібы нічога не адбываецца. Это таксама можа супраць яе сыграць, калі реально шахед прыляціць камусьці ў хату там ці там шматпавярхоўку, напрыклад. Ну, паглядзім, паглядзім. Добра, давай, можа, да навінаў вернемся. Так, что у нас там далі по навінах? Ну, давай ты свою, потому что я уже накидал тут кубку. А, у Грузіі парламент зацвердзіў некаторыя змены, якія датычаць геяў. Ну, это яшчэ там не інфорсіцца, наколькі я разумею, это яшчэ гэтыя змены пакуль што, але ў хуткім часе верагодна. І калі это адбудзецца, то забароняць гей-парады, забароняць вясёлкавы сцяг, забароняць там нейкія там кніжкі на гейскую тэматыку ці што-небудзь такое. Ну і, карацей, стане неяк так. А дарэчы, у Грузіі былі гей-парады? Я вот штосьці не памятаю. Я таксама не памятаю, ці яны там былі, але я думаю, што хутчэй за ўсё былі. Я быў бы здзіўлены, калі б іх там не было, але я не памятаю ніводнай навіны наконт гей-параду ў Грузіі, ну, таму што я не надта цікаўлюся тэмай гей-параду ў Грузіі. Ось. Але неяк мне не траплялася Ну, такое. Ну, дарэчы, там грамадства такое суперкансерватыўнае, я б сказаў, акрамя моладзі. Так? Моладзь якраз такі даволі прагрэсіўная. Блин, я просто жыў, наверно, паўгады ў Грузіі. Мне вельмі падабалось, што там вся моладзь ведае супер добра англійскую мову. Яны ўсе ў тэме гэтых всех трендаў захадных. Ну і там, можа быць, вот гей-парады там это іх тэма таксама, таму што ім, ну, цікава гэта. Але больш такі сталыя там, конечно, яны даволі рэлігіозныя. Па-першае, ёсць частка людзей, якія досі любяць савок, ну, не сам савок, а хутчэй Сталіна, якой яны распавядалі, што ў свой час там ну, в савке было не вельмі добра, але вось у Грузіі Сталін і любіў і рабіў усё, каб яна цвіла, квітнела. Ну да, там можна нават там у крамах там гэтыя бюсцікі купіць Сталіна. Не ведаю, як зараз, я там гады 4 там уже, но такое было, і можна там кафешку было зайсці, і там с тобой там афіцыант мог паразмаўляць на тэму там Сталіна і ўсяго гэтага. Там ну, ёсць частка людзей, які падтрымліваюць Расею у тым ліку. А хаця, ну, не вельмі зразумела чаму. Вось, і кажуць, што і Лукашенко нармальны. Ну, мне калі абіраць паміж гэтымі усіма групамі, то я аберу тых, хто праводзіць гей-парады хутчэй. Не, ну однозначно. Ну, але это вось так, шкада, што і ўсей Грузія ў тым ліку ідзе ў такім кірунку. Беларусізацыя. Да. Ну, а Лукашенко ўвогуле даволі папулярны насамрэч за мяжой. Вось, ён там быў по-моему, до 20-го года ён быў, не, магу памыляцца, может быть, до 18, 19, 10, вось у тых гэта да гэтых месцаў ён там, напрыклад, ва Ўкраіне быў самым папулярным замежным палітыкам нумар адзін, а потым ён змясціўся на нумар 2 пасля Меркель. Ось, і я памятаю, що у якім, у 14, можа, у 15 годзе ездзіў з канцэртам у Кіеў. Ось, і нас там сустрэлі там мясцовыя металхеды. Ось, і адзін з іх быў такі весь украінамоўны, так далей, прикольны такі хлопец, але ён казаў: «Не, ну Лукашенко, здаецца, не дрэнны, ён, здаецца, і беларускую мову надта не душыць, ён, здаецца, там і тое, і сёе, даволі там типа нармальны чувак». І это, ну, быў адназначна не прарасійскі украінец. Так, і можа быть, таму яны і былі так, не ведаю, здзіўленыя, что ли, калі расійскія войскі з Беларусі пайшлі, тому что для беларусаў, для нас это, ну, не было нічога дзіўнага, да, для нас было заўсёды зразумела, што калі штосьці такое, то Расія Беларусь будзе выкарыстоўваць. Для нас хутчэй дзіўна, чаму зараз войскі з Беларусі не ідуць. Ось, а для іх у мяне было тады вось, калі вайна пачалася, такое ўражанне, што яны былі ў нейкім шоку, што для іх нейкі сюрпрыз, не з пункту гледжання нават самого факту пачатку вайны, а з таго, дзе ў гэтай вайне знайшлася Беларусь як дзяржава. Так, і як быццам бы яны не ведалі, што Лукашенко — это там пуцінская сабака. Та я думаю, просто яны не цікавілись гэтай усей палітыкай, а больш размаўлялі з людзьмі, якія прыязджаюць з Беларусі, там у Львове, напрыклад, даволі шмат, у Кіев прыязджалі, ў Адэсу. І, ну, заўсёды такое стаўленне украінцаў да беларусаў было добра, ну, тому что мы там акуратныя, там, ну, ведаеш, это ўсё там, это молоко, там молочку привязем. Ну і беларусаў да украінцаў таксама было стаўленне добрае, тыпу суседзі нашы, всё, у нас ніколі ніякіх прэтэнзій там у адрозненне ад расейцаў і палякаў у нас не было адно да іншага. Вось, і судзілі па народах просто, а не па прэзідэнтах. Я упэўнены, што палова беларусаў нават не ведаюць там двух-трох украінскіх прэзідэнтаў, акрамя там актуальнага, можа, і Януковіча, і ўсё. Ну да, тому что людзі сваёй палітыкай сваёй краіны не цікавяцца. Чакай, трох ведаюць. Я думаю, усе ведаюць Зеленскага, Парашенко, Януковича. А тыя, хто старэйшы, Порошенко яшчэ не Ющенко ведаю, ведаюць. не факт, А што тыя, все. хто яшчэ старэйшыя, то і Кучму памятаюць. Я не здзіўлюсь, калі палова беларусаў не ведаюць, які прэзідэнт быў да Лукашенко. Калі іх спытаеш, іх это ў ступор паставіць. Не, я думаю, усе ведаюць, что это. Не, Не? это. Ну, насправдзе ты просто, мы с тобой тусім Ну, мы в ў сваёй гэтых бургалках бургалцы, так, палітычных, і мы там нават штосьці трохі больш ведаем за сярэдняга чалавека, але у меня бывае там раз на паўгады, я не знаю, я нап'юсь коньяка и захожу в чат-рулетку, каб паразмаўляць з беларусамі в Беларусі, і там каша ў галаве просто, яны вось нічога не ведаюць, ну просто все вельмі слаба. Таму все ж таки. Ну, я думаю, гэта таму, што у нас просто няма размоў пра палітыку ў Беларусі там на ТВ і на всем гэтым. Это так, что палітыка — это просто такая забаненая тэма, яна была заўсёды, да. Быў невялікі такі проблеск у 20-м годзе, калі пра это стало можна размаўляць. Ну, і тое, мы пра ўнутраную палітыку размаўлялі, мы все адно не размаўлялі там, што ў Европе, а што ў Расіі, а што ў Штатах там. Вось мы зараз з тобой намагаемся гэты прабел свайго там погляду Так, і давай тады вяртацца да навінаў. Так. Так, что у нас яшчэ? Дэбаты у нас былі будучых аднаго з, ну, карацей, віцэ-прэзідэнтаў, якія зараз Ну і прэзідэнцкія мы таксама не абмяркоўвалі з Камалай. Мне здаецца, абмяркоўвалі, не? Не, мне памятаю, што мы толькі Трампа з Байденам абмяркоўвалі. Окей, можа быць. Ну, я просто уже со всеми, мне здаецца, абмеркаваў я уже розныя. Мне просто цікава, у меня есть сябр, які прям топіць за Трампа, прям ух, Трамп, ну, ён, здаецца, лібертарыянец, ён такой: «Все, Трамп тыпу правы, і ён пераможа, будзе лепш». Але пасля гэтых выбараў сказал он такое что-то: «Ну, что-то Трамп, конечно, здаў трохі, я уже не настолькі за яго». Многія крытыкуюць зараз, что ён як ён каманду сваю абірае, тому что там, ну, все антыўкраінскія просто максімальна і ізаляцыянісцкія. Ну, а пра самі дэбаты, вось я іх, у адрозненне ад дэбата віцэ-прэзідэнтаў, я іх глядзеў. Ой, я не ведаю, даволі цяжка гэта насправдзе глядзець, это выглядае як такі цырк, дзе просто яны накідваюцца там, ну, больш Трамп, конечно, на супраціўніка свайго. Вось все смяялись з гэтага мема пра сабак, ой, пра, да, ці хатніх жывёл, якіх там Так, у Спрынгфілдзе, так. Ну да, это, конечно, даволі жорстка, но але па сутнасці не гэта істотна, так? То бок тое, што яны там абодва хлусілі, это зразумела. Пытанне, што мы можам сказаць па гэтых дэбатах пра тое, што яны будуць рабіць. Так, і ну і агульна насамрэч і пра тое, што адбываецца ў галовах амерыканцаў, таму што яны ж гэтых дэбатаў рыхтуюцца актыўна, яны там маюць свае нейкія даследаванні, у іх ж там іхная партыя маюць да халеры грошы, іхныя перадвыбарныя кампаніі, і яны ведаюць, на чым сканцэнтравацца. Яны загадзя ведаюць, на чым яны будуць канцэнтравацца, што больш западзе іхным патэнцыйным выбаршчыкам. Так, і мне падаецца, што ў такіх дэбатах казаць нейкія такія ключавыя словы, ключавыя фразы больш істотна, чым адказваць на пытанні, якія ім задаюць. Менавіта таму яны не адказваюць на пытанні, якія ім задаюць, а просто пачынаюць на звязаную тэму кідацца нейкімі сваімі завучанымі фразамі, якія яны думаюць, што вось добра трапіць да іх. І вось у Трампа это былі гэтыя вось сабакі з катамі, так, і актыўная такая антыімігранцкая палітыка. І вось што там я звярнуў увагу, як ён казаў, што вось там, што прымаем мігрантаў, якіх у сваіх краінах не хочуць бачыць, і як прыклад краіны ён прывёў Венесуэлу. То бок Трамп лічыць, што это дрэнна прымаць людзей, якіх венесуэльскі ўрад не хоча бачыць. Мы, як краіна, якая мае, ну, трохі падобную сітуацыю, разумеем, чаму гэтых людзей яна не хоча бачыць. Это не праблема таго, што там іх выганяюць там нейкіх забойцаў ці вароў. Это выганяюць палітычных апанентаў. І такія вось выказванні Трампа наконт палітычных ну, мы фактычна ў такой сітуацыі, як тыя мігранты, пра якія казаў Трамп, толькі што мы не ў Амерыцы. Так, ну і Не ведаю, вот мне таму і не спадабались дэбаты, таму что яны просто не дэбатавалі, яны кідались тэзісамі там, і, ну, нібы ты все гэта ўжо дзесьці чуў. Ну, цікава было б все ж таки, каб яны паразмаўлялі адзін з іншым, таму што я вот тэзіс там пачытаў, пра што размаўлялі Уолс і Вэнс. Ну і выглядае, што гэта реальная нармальная размова, дзе яны паказвалі свае пазіцыі, не кідаліся адзін на іншага, з павагай адзін да іншага ставілись. Вось трэба абавязкова паглядзець, просто яшчэ рукі не дайшлі. Ну, что там, это, что там Украіну зусім не чапалі. Ну, я же не толькі, я думаю, таму что віцэ-прэзідэнты не моцна-то адказваюць за міжнародную палітыку. Ну, але гэта адна з асноўных рэчаў, за якую крытыкуюць Вэнса. І як бы варта было б удакладніць ягоныя, ну, погляды на эту тэму. Поставить пытанечка. Карацей, вот так, да, блин, абмяркоўваць гэты Я думаю, там уже няма чаго абмяркоўваць. Да, ну, можа, можна было б за штосьці зачапіцца, калі б мы вось адразу пасля дэбатаў выпуск зрабілі, але зараз ён уже штосьці у памяці. Ну і там нічога новага. Фактычна мы гаворым пра гэта на кожным выпуску, і мы не гаворым нічога новага. То, Ну, і дарэчы, там ужо ўсё зразумела. Про Украіну ж таксама было, яму пытанне задавалі, але он так сыходзіў, казаў, што калі б я быў прэзідэнтам, яна б не пачалася. Так. Яму, Трампу, прямо адкрыта задалі пытанне, ці хоча ён перамогі Украіны. Ну, ён не адпавёў. Ён не адказвае на это. Ён не адказвае, відаць, не хоча. Не ведаю. Відаць, не гэта ягоны план. Ну, альбо, відаць, ён проста кіруецца на тых выбаршчыкаў, якія не хочуць перамогі Украіны. Так. Ну і думаеш, такіх шмат, дарэчы, в Амерыке? Мне здаецца, што всем там плюс-мінус, ну, няма такой прям, ну, нейтральна адносіцца да гэтага ўсяго. Это ж все-таки вайна Ну, далёка. Хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё. Таму, Ну, можа, але яны тым не так менш, шмат пра там, гэта і не кажуць на дэбатах. Я думаю, там ёсць такая частка выбаршчыкаў. Я думаю, што ёсць, напрыклад, частка з этой лібертарыянскай партыі, якія на ізаляцыянісцкіх пазіцыях стаяць. Да. Ну, а яна ж там Вот. развалілась, дарэчы, ўжо давно. І там ёсць гэтыя нью-гэмпшырскія лібертарыянцы, ёсць яшчэ просто іншыя все. І там, здаецца, і іншых таксама шмат, і яны все ж таки, ну, супраць таго, што рашка робіць. Не, ну, яны могуць быць супраць, а Трамп як бы не кажа, што ён за. Так. Вось, але тут пытанне ролі Амерыкі ва ўсім гэтым, і я думаю, што ў іх можа быць вялікая колькасць людзей, якія лічаць, што трэба проста спыніць вайну, каб людзі не паміралі. А дзе спыніш, это ўжо не так істотна, і гэтая пазіцыя зразумела. Вось, і тут і Трамп можа просто кіравацца да гэтых выбарчых. Ну ладно, я думаю, трэба сканчаць з амерыканскімі выбарамі. Да, яны ўжо даволі хутка будуць, ужо паглядзім там, хто пераможа, не будзе сэнс пра гэта размаўляць, што нас там чакае. Пакуль што всё так даволі сумненька. Што у нас там яшчэ? У нас у Аўстрыі выбары былі. Давай, В Аўстрыі выбары былі, і ў іх партыя свабоды. Дарэчы, ты заўважыў, што партыя свабоды, дзе б яны не былі, яны такія ўсе вельмі шавіністычных поглядаў і прарасійскіх прытрымліваюцца звычайна. Так, вось, і вось такая вось прарасійская партыя свабоды Аўстріі, яна заняла сабе найбольш месцаў у парламенце пасля выбараў і хутчэй за ўсё не сфармуе ўрад, бо ніхто з імі не хоча, ну, але там яшчэ паглядзім. І што таксама цікава, што гэта вось адна з тых партый, ну, якія пры гэтым у пэўнай ступені прытрымліваюцца рынкавых ідэй. Вось, але толькі ў такой пэўнай ступені, то бок яны кажуць, што іхная там сацыялка павінна застацца, але пры гэтым падаткі яны хочуць снизіць, трохі дэрэгуляваць усё. Яны кажуць, што сацыялку змогуць захаваць, толькі калі перастануць пускаць мігрантаў. Ну і вось такая ў іх эканамічная ідэя. Але насамрэч фішка ў тым, што это нікога надта не хвалюе. Так. І такім чынам, ну, гэта вось частка такіх вось партый, як это Альтэрнатыва для Германіі, як там вось яны, это вось партыя свабоды Аўстрыі і, можна быць, нават у нейкай ступені это польская канфедэрацыя, так, якія так трохі заігрываюць за тымі вось з рынкам, таму што эканоміка на сённяшні дзень не хвалюе выбаршчыкаў. Ну, яна хвалюе ў сэнсе, каб яна была добрая. Так. Вось, але такім чынам частку электарата ліберальнага яны сябе забіраюць і. Атрымліваецца так вось, это вось ідэя аб'яднання этих кансерватараў з лібертарыянцамі, з лібераламі. Я это бачу так, что фактычна просто кансервы нас юзаюць як могуць, что ліберальны рух, лібертарыянскі рух от этого не выйграе зусім, толькі прайграе, ён толькі маргіналізуецца, а кансервы от этого выйграюць вельмі моцна, бо акрамя свайго неадукаванага электарату яны атрымліваюць яшчэ нейкую частку гарадскога адукаванага электарату, якія клапоцяцца пра рынок, скажем так. Ось, і ну, это задница. Давайте пераставаць так рабіць. Это давайте выходзіць з этой войны культурнай кансерватызма супраць прагрэсівізму, потому что, ну, гэта насамрэч не сапраўдныя праблемы, это не сур'ёзныя праблемы. Сур'ёзныя праблемы — это дзяржава, якая наши правы парушае. Сур'ёзныя праблемы — гэта тое, што яна суе свой нос куды толькі не можа. Сур'ёзныя праблемы — это тое, што людзі не могуць себе дазволіць нармальна хату купіць з-за таго, наколькі это рынок зарэгуляваны, так што яны маюць нашмат менш грошы за дзяржавы, што цябе за твае погляды могуць куды-небудзь там пасадзіць ці што-небудзь там з табой зрабіць, што цябе за негвалтоўныя злачынствы могуць пасадзіць просто произвольно, так, у большасці краін свету. І гэта сур'ёзныя праблемы, а не тое, ці хтосьці там свой там гендер мяняе, ці якога колеру скуры чувак табе кебаб прадае. Я думаю, что можна ствараць уже сваю тэорыю змовы, что гэта просто дзяржавы і міжнародны такі урад, яны замест таго, каб размаўляць о рэальных праблемах, яны ствараюць такія эфектыўныя, якія реально праз 5 гадоў уже все забудуць там, і все пра, як у Штатах, напрыклад, усе забылі пра, ну, калісьці гейства, гэта было прям капец. Зараз уже все как бы нормально, і вось быў ли сэнс супраць гэтага ваяваць? Оно неяк само все одно вырашыцца. А вось реально, что вот і ў Штатах, павярнуўся да Штатаў, там няма прарыначнага кандыдата рэальнага. Оба кандыдаты, яны там з аднаго ці з іншага боку, яны напрыгиваюць на рынкавую эканоміку. Тое ж самае, ну, і па ўсей Еўропе. Ну вот ці ёсць у нас на слуху нейкая партыя, якая вось вялікая і прарыначная? Ну, все адно, калі яны зараз змагаюцца за электарат. Ну, нямецкая гэта ФДП, як яно там, свабодная там дэмакратычная партыя ці нейкая такая, якая зараз, дарэчы, уваходзіць ва ўрад, але яна ўваходзіць ва ўрад разам з зялёнымі і сацыялістамі. Ну, у іх кааліцыя такая. Ну, тобто гэта не Ось. супер вырашальная сіла. Ну, але гэта не апошняя партыя, скажем так. Это партыя, з якой лічацца. Але збольшага ўсе просто абмяркоўваюць, як нам выкарыстоўваць ваши падаткі, не як іх там змяншаць, не як людзей больш багатымі рабіць, а як іх выкарыстоўваць, ну, на тое, з якога боку лепш там менш пакінуць свабод чалавеку. І вось гэта печальна, і мне здаецца, тут толькі Мілей, здаецца, ва ўсём свеце толькі Мілей супраць гэтага змагаецца. Ну так, дарэчы, пра Мілея, ці слухаў ты ягоны выступ у ООН? Не, ну я такой пераход просто рабіў, побачу, да Мілея подвесці хацеў. Ладно, нет, Вот. я не бачу, ты мне напісаў, я не паспеў. Ну, Мілея, ну, па сутнасці ён сказаў тое, што мы ўсе ведаем, так, але ён казаў наконт этой Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, наконт ААН, што яна калісьці там пачыналася там пасля вайны, яна асягнула вельмі шмат у свае першыя там часы, і да цяперашняга часу можна сказаць, што там, калі войны ўзнікаюць, яны не становятся глобальнымі, і это там усё круто, але тое, што яна адышла ад сваіх першасных каштоўнасцяў, якія там былі свабода, там правы ад індывідаў, а зараз навязвае ўсім, як ім трэба жыць, усім краінам навязвае свае нейкія калектывісцкія сацыялістычныя планы. Ён там яшчэ цытаваў Басця. Ось, і короче, Мілей робіць вельмі добры выступ. І это класна, што на такім узроўні об этом гаворыць. Калі яшчэ пра Аргентыну казаць, раз мы ўжо там узгадалі, то что там яны яшчэ у Аргентыне это. Ордер на арышт Мадуры. І Мілей вось ён вельмі канкрэтны ў гэтым плане, што ён ніякіх там з ніякімі дыктатарамі не заігрывае, у адрозненні ад той ж вось там, напрыклад, калі хтосьці можа сказаць, што где-то вось партыя там Свабоды аўстрыйская, пра якую недавно там размаўлялі, што нібыта там, ну, у Польше пра канфедэрацыю некаторыя лібералы, лібертарыянцы гавораць, што так кшталту да, у іх там вельмі шмат такіх вось дрэнных кансерватыўных рэчаў, але прынамсі эканоміка, да, эканоміка — это адзінае, што істотнае, яны найбольш прарынкавыя, таму можна на ўсё закрываць вочы. І вось Мілей не закрывае вочы, і гэта вельмі круто. Это тое, што робіць яго сапраўды знакавай фігурай у лібертарыянскім руху, што ён не закрывае вочы, што ён адназначна выказваецца наконт Пуціна, наконт Мадуры, наконт Китая. Ягоная пазіцыя адназначна, ён не займае вось гэтых вось, ён у гэтым плане не ідзе на такія вось кампрамісы, што вось там дзяржава, там дзяржава, там і ўсё такое. Не, ён адназначна праўкраінскі, адназначна праізраільскі. Да, і хоча і ў НАТО ўступіць, і там сябраваць з Еўропай. Ну, ён маладзец, і калі ў яго ўсё атрымаецца, гэта, конечно, будзе клёвы прыклад для ўсіх іншых краін і для людзей, што можна быць такімі палітыкамі, менавіта не просто казаць, што мы вам пакінем ці падвысім колькасць дапамогі там для бедных, а можна казаць, што я за свабоду, я за рыначак, і мы зробім нашу краіну багатай просто. Так, і дадатак яшчэ он там неяк недавно выказаўся, что там это, что не павінна быць дефіцыта бюджэта. Так, і калі там будуць нейкія прапановы праходзіць праз парламент, якія будуць рабіць, каб дефіцыт бюджэта быў, то ён іх адразу ветаваць будзе. Вось, і это, і ў выніку рызыку дэфолта Аргентыны зараз пачалі ацэньваць нашмат менш, чым была яшчэ год таму. Вось. Але з іншага боку, колькасць этих бедных зараз вырасла. Яна вырасла там ну, на некалькі адсоткаў. Там было там 46%, можа, 47, а стало там 51. Ну, недакладныя лічбы зараз скажу, прыкладна ўсё гэтых порядках. Вось, ну і па сутнасці Мілей в этом папярэджваў на самом пачатку, што будзе вельмі складана на самом пачатку. Это вось такая вось шокавая тэрапія, праз якую і Беларусі трэба будзе калі-небудзь прайсці. Ну, Польша прайшла ў свой час, да, таксама нават незадаволены трохі людзі былі, але зараз дзе Ну, і Польша, дзе зараз мы? людзі по-рознаму ставяцца ў Польшы да Бальцеровіча, да таго, што он рабіў. Шмат негатыўных, ну, як бы да, за Бальцеровіча Польша зараз там, дзе Польша, а не там, дзе там Украіна з Беларусю, калі нават не лічыць вайну. Вось, але людзі ставяцца по-рознаму. Яшчэ ўсё Польша, мне здаецца, што палякі — гэта такі адзін з найбольш шавіністычных народаў у свеце. То бок яны не любяць усіх, яны антысеміты даволі жорсткія, прычым это нават даволі адукаваныя людзі. Да беларусаў яны ніяк не ставяцца, пра беларусаў яны просто не ведаюць. Вось, яны і украінцаў не любяць, яны і з Літвою у іх там свае цёркі, але асабліва яны не любяць немцаў. Ось да чаго я это казаў, чым мы размаўлялі? Про Бальцерович. Про Бальцеровича. Вось, і про Бальцеровича ад палякаў можна пачуць, что, ну, Бальцерович хацеў там Польшу немцам прадаць, а я немцаў надта не люблю, таму я не люблю Бальцерович. Такія вось рэчы. Цікава. Так, у нас яшчэ ёсць маленькія такія навіны. Першае — гэта тое, што ў Швейцарыі першы раз выканалі эўтаназію ў гэтых іх капсулах для эўтаназіі. Як ты адносішся да капсул для эўтаназіі ўвогуле, ты б А чым хацеў капсулы выкарыстаць? будуць адрознівацца, ну, увогуле прынцыпова адрознівацца ад іншых метадаў? А там прикольна, што яны зніжаюць колькасць кісню, кіслароду патрохі, і ты просто без болі просто засыпаеш, паміраеш. І там яшчэ тэма, што ты сам, здаецца, націскаеш кнопку, тобто ты сам сабе забіваеш, тебе не вводзяць ін'екцыі, як. Звычайна робяць эвтаназію, ты сам сябе забіваеш. Ну, увогуле эвтаназія — это рэч, якая, конечно, павінна быць легальна, так, і тут у лібертарыянцаў не павінна быць ніякіх пытанняў, што чалавек можа мець права вось такім вось чынам пайсці з жыцця. Конечно, тут ёсць рэлігійная заўсёды тэма, якая кажа, што это там вялікі грэх, так. Але чалавек па сутнасці робіць шкоду тут самому сабе, калі это лічыць шкодай, напрыклад, з рэлігійнага пункту гледжання, так, і сам потым нават з рэлігійнай пазіцыі сам за это будзе потым адказваць. Так, і увядзенне вось такой магчымасці, як ты кажаш, калі там ну, што фактычна ты сам сябе забіваеш, так, то гэта здымае такую, можна сказаць, адказнасць з тых людзей, якія гэтую ін'екцыю вводзяць. Ну так. Ну, я думаю, это я не бачу мінусаў, як кажуць. Я думаю, в Польше, конечно, такое не дазволіць, але, ну, в гэтым плане, конечно, Швейцарыя перадзе планеты ўсёй. Яшчэ з Італіі навіна, што там зараз у адукацыі будуць выкарыстоўваць штучны інтэлект. Ён будзе дапамагаць вучням вучыцца, адказваць на пытанні, там штосьці дапамагаць рабіць. І это прикольно, это першая краіна ў Еўропы, якая якраз таки вводзіць гэты весь штучны інтэлект на дзяржаўным узроўні у адукацыю. І цікава, таму что як там прэм'ер-міністрку завуць Італіі, Мелоні, здаецца. Вось яна недавно была дзесьці, таксама выступала на канферэнцыі нейкай, там яшчэ Ілон Маск быў, і вось яна намагалась, дарэчы, ну, сказаць пры ўсіх Маску, што трэба дапамагаць Украіне, што трэба стрымліваць гэтых всех агрэсараў, чтоб не было як у Другую сусветную вайну. І яшчэ яна яго укалола пра бяспеку штучнага інтэлекту, таму што Ілон Маск, ён таксама там піліць свой гэты грох. І, ну, і здавалось бы, Італія адна з такіх краін, якая хацела б больш абмяжоўваць эту, ну, довольно небяспечную штуку, калі падумаць, калі фільм «Тэрмінатор» вспомніць. Але вось яны уже нават прывучаюць дзяцей да будучыні ўжо зараз, это клёва. І мне сумна, что во всем свеце, ну, зараз адбываецца такая вот ШІ рэвалюцыя, а мы в Беларусі вырашаем праблемы яшчэ нейкага 19, там, пачатку 20 стагоддзя, ты праблемы вырашаем. І што у нас вось дзеці замест таго, каб вучыцца разам з штучным інтэлектам, каб вучыцца рабіць там, супрацаваць з ім, у нас чувакоў у турмы адпраўляюць, і вось гэта ўсё. Так, это, конечно, жорстка. Ну, тут ведаеш, чаму яшчэ вось Італія, можа быць, так зрабіла? Таму што калі кажуць пра тое, што там трэба абмежаваць і зарэгуляваць, это просто, ведаеш, это дэфолтны адказ дзяржавы. Так, калі што-небудзь адбываецца, як это оно не зарэгулявана, это абавязкова трэба зарэгуляваць. А калі не зарэгуляваць, это будзе там ох як небяспечна. І гэта пазіцыя дзяржавы па усяму, па абсалютна вось усяму, што тут толькі можна. Чым больш яна ўсяго зарэгулюе, тым як бы лепей. І гэта неабходна, мне здаецца, для выжывання дзяржавы як для інстытута, што дзяржава такім чынам апраўдывае сваё існаванне, што вось глядзіце, мы можам усё зарэгуляваць, а калі мы не будзем это рэгуляваць, то будзе ўсё капец. Это не азначае, што яна ставіцца да гэтых рэчаў як да чагосьці дрэнна, так, як, напрыклад, это штучны інтэлект. Я думаю, што Італія — это якраз калі б рэгуляцыі былі вводзілись, калі рэгуляцыі будуць уводзіцца на эту тэму асобна па краінах, а не агульна там па Еўразвязе, то я думаю, Італія была б у такім выпадку краінай з адным з найбольшых узроўнем рэгулявання штучнага інтэлекту. Але гэта не азначае, што яны не хочуць яго ўжываць. Ну, увогуле зараз вось мы размаўлялі пра ўрады. Мне здаецца, што зараз вось іх прэм'ер-міністрка, вот яна суперадэкватнай выглядае. Я там пра яе трохі прачытаў, і з кропкі зору эканомікі яны там намагаюцца дэрэгуляцыі рабіць, каб яна моцная была, з кропкі зору, з пункту гледжання, правильно казаць, Украіны, яны пастаўляюць зброю і пры гэтым не трубяць там за месяц, што вось мы паставім там столько-то ракеты. Яны спачатку паставілі, а потым ужо анансуюць, што была такая пастаўка. Ну. Можа быць, у Італіі не ўсё так дрэнна будзе. Ну, трэба больш пра чытаць, таму што я неяк пра штосьці глядзеў, штосьці мне там не спадабалася, але я зараз уже не памятаю. Ну, спачатку казалі, што яна будзе ультра там правая, нацыстка, фашыстка, але па выніку, ну, я просто вось паглядзеў вось яе выступ на канферэнцыі гэты, блин, вот прям такая адэкватная цётка выглядае. Ну да, трэба Ну, так, вывучыць трэба штосьці, у нас Італія выпадае з нашых радараў весь час. Даволі мала пра яе размаўляем. Трэба будзе нам вывучыць тэму. Так. Так, я думаю, што у нас, здаецца, тэмы цікавыя скончылись. Калі Францыя. не Францыя. Давай, Францыя. У Францыі у нас там было не, у адным з папярэдніх выпускаў, што там былі выбары, і выбары вельмі характэрныя, бо з аднаго боку у нас найбольшую колькасць галасоў сабрала партыя ультралевая, якой кіраўнік там былы трацкіст, так, а можа быць, і не былы, а просто хаваючыся. Вось, з іншага боку, другое месца заняла это лепенаўская партыя, так, якая там сваімі прарасійскімі настроямі вядомая. Вось, і іншымі не надта прыемнымі рэчамі, там перыядычна каго-небудзь ловіць, што ён там дзесьці зігануў у інтэрнэце. Потым его, конечно, з партыі выганяюць пасля гэта, але такіх людзей там такое адчуванне, што менш не становіцца. Вось, ну і было пытанне, што, ну, што за жесть, што у нас тады былі параўнанні са становішчам там перадваенным у свеце і ў Германіі і так далей. Але па факце зараз урад, які Макрон паклікаў, папрасіў там сфармаваць, выглядае на тое, што ён будзе даволі цэнтрысцкі, што там будуць макронаўцы і ўмеркаваныя кансервы. Вось, і фішка ў тым, што як бы у такім выпадку абедзве ўзяты найбуйнейшыя партыі апынуцца ў апазіцыі. Ну, Макарон гений просто. Але фішка ў тым, што яны могуць выказаць вотум недаверу этому ўраду, але яны павінны разам это зрабіць. То бок, калі выкажуць адныя сацыялісты, у іх не атрымаецца, калі выкажуць адныя лепенаўцы, іх не атрымаецца, калі і тыя выкажуць, то атрымаецца. І не падобна на тое, што яны будуць это рабіць. Ходзяць чуткі, што нібыта сацыялісты так і будуць імкнуцца, але лепенаўцы іх не падтрымаюць. Ось. Так што з двух даволі стрёмных опцый у выніку Францыя вяртаецца ўсё тое ж цэнтрысцкае балота. Ну да, дзіўна, таму што казалі, што там або левакі пераможуць, або там ультраправы пераможуць, а па выніку перамог хто? Макрон. Так. Ну, молодец, ну просто разумный чел. Так, ну і фактычна так, калі так будзе, то это ўрад будзе. Ну, але ўрад таксама ён, наколькі разумею, ён будзе больш кансерватыўны, чым мінулы ўрад. Там міністр там з унутраных спраў, ці які ён там, кажа, што это, што наконт міграцыі, што трэба абмяжоўваць і ўсё такое. Карацей, паглядзім, як яно будзе, і хутчэй за ўсё это такое заігрыванне трохі з лепенаўцамі, ну, але пабачым. Бачым. Цікава ўжо, калі мы в Беларусі зможам там абмяркоўваць, якія там правыя, левыя партыі тут в парламент. Дарэчы, было б цікава неяк падумаць, якая б сістэма выбарная была б лепшая для Беларусі. Я ведаю, якая сістэма выбарная была б лепшая для Беларусі. Это такі вось выбар, калі я вырашаю, куды я свой біткоін патрачу. Это найлепшая выбарная сістэма. Да. Ну, я думаю, што нам ўсё ж такі рэал-палітик трэба будзе разглядаць. Ну так. Ну, тут мне падаецца, што павінны быць выбарчыя спіскі. Мне здаецца, што больш-менш адэкватна ў Польшы это зроблена. Што ты галасуеш як бы за спіс і за чалавека. Так, то бок ты выбіраеш аднаго чалавека са спісу. І па таму, колькі людзей прагаласавала за спіс, у цябе вырашаецца, колькі з гэтага спісу ўвойдзе, як бы атрымае мандат. А хто менавіта атрымае мандат, вызначаецца па таму унутры спіса, за каго больш прагаласавалі. Это клёва, Да. мабыць. Мабыць. Ну, ўсё роўна адзінкі часцей за ўсё, тыя, хто нумар адзін у спісе, яны атрымліваюць больш за ўсіх, ну, таму што хутчэй за ўсё людзі дэфолтна за іх галасуюць, которые просто за партыю хочуць прагаласаваць. Так, але бывае такое, што хто-небудзь там з нейкага эннага месца набярэ больш, чым двойка ці што-небудзь такое. Это даволі прикольная сістэма. Ну, у іх ёсць нейкі свой рух за аднамандат выбарчыя акругі, як нібыта павінна было б быць у Беларусі, так, калі б у нас выбары былі. Вось, але мне здаецца, это херня. Мне здаецца, это херня. Я таксама, я нават больш не про такую сістэму, як ты распавядаеш, Польша, а просто про списки. Мне здаецца, это больш лагічна, тому что, ну, все ж таки у вас партыя есть, палітыка, і там уже хто, ну, типа, не мусіць перамагаць там індывідуумы, можна так сказаць. Тобто калі у тебя там будзе нейкі папуліст там на округе. Не, ну, ўсё роўна з партыі перамагаюць шмат у чым за кошт індывідаў, за коштам лідараў партыі і так далей. Але тым не менш тут можа быць такая сітуацыя, што вось, напрыклад, у цябе ёсць там нейкая партыя прарасейская, да, ёсць партыя, ну, там нейкае такое еўрапейскага левацтва. Вось, і ў цябе ў некаторых рэгіёнах большасць маюць прарасейская, у некаторых большасць мае там это еўрапейскае левацтва, а ёсць яшчэ там, напрыклад, некаторыя, дзе нейкая нацыяналістычная партыя ў цябе большасць будзе мець, так. І пры гэтым уяві сабе, што у нас ёсць ліберальная партыя, якая, напрыклад, у кожным з гэтых рэгіёнаў мае 30%, але яна ні ў водным не мае абсалютнай большасці. Ну, і яна не атрымае ніводнага мандата. Так. Ну, да. І па спісах, конечно, лепш, што змогуць такія, можа, больш такія прафесіяналы, напрыклад, эканамісты, якія не вельмі то умеюць там дэбаціраваць ці штосьці такое, прадаваць сябе, але яны там прафесіянал такой-то сферы. І вось якраз па спісках яны і будуць прахадзіць тады. Ну, ведаеш, насамрэч не, гэта не так істотна. Я гляжу вось на Польшу, напрыклад, і у Польшчы ну, асноўнае, што робяць ты, хто там прайшоў, ты, хто ў парламенце, это яны там выступы свае фігачаць. Это аратарскае іхнае майстэрства, это асноўны іхны скіл. Таму што законапраекты не яны рыхтуюць. У іх ёсць каманды прафесіяналаў, якія будуць рыхтаваць для іх законапраекты. А іхная задача — пайсці і выступіць у абарону этого законопроекта, там, что-небудзь такое. Ну да, таксама праўда. Таму нам у лібертарыянскім двіжа трэба больш харызматыкаў, трэба людзей, якія там вучацца прыгожа размаўляць, каб вы у нас там в парламенце потым прапіхвалі наши законапраекты. Так, і ў выніку знішчылі парламент. Так. Добра, я думаю, можем завершацца. Да, добра паразмаўлялі, дзякуй і да наступнага выпуску. Всем пакуль.